Супакой і добро сябры, прывітанне. У сённяшнім Божым слове Христос гэта майстра камунікацый. І вельмі цікавая думка святога Яна Златавуста, чаму ён так рэзка адказвае фарысеям. І Златавуст піша так: калі фарысеі вельмі жорстка крытыкавалі Хрыста, ён спакойна і пакорна адказваў. Калі яны пачалі яму ліслівіць, ён вельмі канкрэтна і моцна, не перабіраючы ў выразах, ім адказвае. Таму што хоча паказаць, што ён вышэйшы і за адну жарасць і за другую, што ён не паддаецца маніпуляцыі. І Христос сёння тым просячым ад яго знаку падказвае на знак прарока Ёны. Вельмі шмат розных канцэпцый чаму. Некаторыя падкрэсліваюць то, што Ёна быў 3 дні 3 ночы ў чараве кіта, і гэта звязваюць з знакам яго смерці ў васкрасення. Некаторыя паказваюць, і Езус сам паказвае, што Ёна быў для ніневіцянаў такім знакам навяртання. І таксама Іеранім Стрыдонскі кажа, што так як Ёна быў знакам выбару паміж добром і злом, так Христос таксама з'яўляецца для нас такім поводам падумаць пра добро і зло ў нашым жыцці, тое, які кірунак выбіраем. Але асабіста мне падабаецца яшчэ адна думка, можа менш папулярная. Кніга прарока Ёны, гэта біблеісты пацвердзяць, кніга даволі гумарыстычная. Яна з такім гумарам, з такой іроніяй падыходзіць да лёсу прарока. Ёна гэта такі прарок па няволі, як бы антыпод звычайнага прарока. Ён не хоча ісці, Бог яго пасылае, максімальна не хоча, Бог яго яшчэ раз, яшчэ мацней кліча і робіць розныя такія жыццёвыя сітуацыі, выпрабаванні, каб ён трафіў у ту Нініву. Вельмі цікавая ў кнізе прарока Ёны згадка пра то, што нават хатняя жывёла пасля яго такога евангелізацыйнага воклічу, калі не наверніцеся, усе загінеце, пачынае у мешкавіне каяцца разам з сваімі гаспадарамі. І нават у вуснах Езуса вось гэтыя іранічныя звесткі, гэта іранічная гісторыя, ён набірае глыбокага значэння. Гэта дае мне вялікую надзею, што ўсе мае такія звычайныя прыгоды небаракі цягам жыцця, калі я там мыю пасуду, адказваю на тэлефанаванне, ці раблю такія нязначныя рэчы, в ачах Езуса набіраюць вялікай вартасці, в ачах яго становяцца такімі крокамі змагання добра і зла, крокамі да сапраўднага жыцця. Жадаю праз прарока Ёну кожнаму і кожнай з вас усведаміць яшчэ раз сваю вялікую вартасць у Божых вачах. Добрага панядзелка і сустрэнемся заўтра.